Ядровыя боегалоўкі для паланезаў. Лукашенко абмяркоўвае мадэрнізацыю ракетнай вытворчасці. Будаўнічыя работы замест канікулаў. У Гомлі настаўнікі і вучні на загад адміністрацыі мяняюць плітку. Тыдзень у чаканні выезду. Пра сітуацыю на мяжы Беларусі і Польшчы распавядзем з месца падзеяў. Вітаю, шаноўнае спадарства. Гэта аб'ектыў. Анастасія Русецкая. Запрашаю на выданне і прашу паставіць лайк пад трансляцыяй, дбаючы пра бяспеку. Тысячы аўтаў у чарзе, электронныя спісы, доўгія дні чакання. Гэтак цяпер выглядае выезд беларусаў у Польшчу. Беларускія памежнікі ва ўсім вінавацяць польскі бок, падарожнікі скардзяцца на нелегальныя схемы прыярытэтнага праезду. Руслан Ігнатович. За маю спіну вы можете бачыць самы загружаны маршрут паміж таталітарызмам і вольным светам. Гэта лінія мяжы паміж Беларусю і Польшай. Пункт пропуску. Тэрэсполь-Берасце. З таго боку у Беларусі проста цяпер разыгрываецца дарожная драма, якая адлюстроўвае геапалітычны раскол усходняй Еўропы. Сёння станам на 10:00 у электроннай чарзе перад КПП Берасце было 4695 легкавых аўтаў і 110 аўтобусаў. Гэта вынікае з афіцыйнай статыстыкі Дзяржпамежкамітэту. Агульная ж колькасць аўтамабіляў, якія чакаюць выезду з Беларусі ў еўразвяз, перавысіла 5000. Рэкордны паказчык быў зафіксаваны ўначы 20 жніўня. У чарзе было 4770 машынаў. Сітуацыя з аўтобусамі не менш драматычная. Калі яшчэ тыдзень таму стаяла каля 45 аўтобусаў, то цяпер больш за сотню. 19 жніўня ў абед зафіксавалі рэкорд – 157 аўтобусаў. З беларускага боку працуе сістэма электроннай чаргі. Кіроўцы рэгіструюцца ў чарзе онлайн, пасля пакідаюць аўта на адмысловым паркінгу ля КПП ў Берасці і чакаюць выкліку свайго нумара. Цяпер у жывой апрацоўцы аўтамабілі зарэгістраваны яшчэ 12 жніўня ўвечары. Гэта азначае, што сярэдні час чакання складае каля 8 сотняў. А калі запісацца цяпер, то трэба рыхтавацца ўжо да 10 дзён чакання. Беларускі бок сцвярджае, праблема ў тым, што Польша прапускае толькі 31-37% аўтамабіляў ад нормы. Пашпартная прапускае здольнасць КПП Берасце 1700 легкавых аўтаў за сотні ў адзін бок. Але фактычна праходзяць толькі каля 530-630 машынаў. Кіроўцы, з якімі наша здымачная група пагаварыла сёння, ускосна гэту інфармацыю пацвярджаюць. Маўляў, у палякаў працуе толькі 2 каналы. Асобная тэма так званыя прыярытэтнікі. Гэта людзі, якія маюць права ехаць па-за чаргою. Інваліды першай і другой групаў ці бацькі з малымі дзецьмі. На гэтай глебе ўзнік сапраўдны нелегальны бізнес. У машыну падсаджваюць ільготніка, і аўтамабіль атрымлівае права аб'ехаць чаргу. Потым на мосце, ужо пасля беларускага кантролю, пасажыр выходзіць, а кіроўца спакойна едзе далей. Але цяпер беларускі бок уводзіць новае правіла. Калі у такога прыярытэтніка няма візы, аўтамабіль разварочваюць назад. Мінаць мяжу аўтобусам таксама даводзіцца, часта карыстаючыся схемамі шэрага рынку. Калі сядзець у сваім аўтобусе, трэба чакаць 2-3 сотняў. Але людзі распавядаюць, кіроўцы бяруць на падсадку за 50 еўраў. Улады Беларусі ускладаюць адказнасць на суседзяў. Польскія улады такія заявы называюць правакацыйнымі і тлумачаць, што больш пільныя правяранні патрэбныя праз аб'ектыўныя рызыкі і патрэбу ў бяспецы. Чарга паміж Берасцем і Тэрэсполем. Гэта ўжо не проста пра транспарт і лагістыку. Гэта люстэрка палітычнай сітуацыі. З аднаго боку ізаляваная Беларусь, якая ўсё мацней закрываецца, з другога Еўропа, якая адчувае рызыкі і зачыняе свае межы. А пасярэдзіне людзі. Тыя, хто стаіць у электроннай чарзе 8 дзён. Тыя, хто спрабуе абысці правілы праз ільготнікаў ці падсадку. Дарэчы, патрабаванні Польшчы і ўсяго еўразвязу, каб развязаць праблему, агучанае даўно. Вызваленне ўсіх палітвязняў і спынення спецслужбамі Беларусі міграцыйнага крызісу. Руслан Ігнатович, Рустам Белялаў, Белсат. У гомельскіх школах плітку перад установай прымусілі перакладаць
настаўнікаў, завучаў і старшакласнікаў. Гэткае добраўпарадкаванне праходзіць у межах падрыхтоўкі да новага навучальнага года ў час школьных канікулаў. Загад аддаў кіраўнік раённай адміністрацыі Сергей Янковіч. Паводле інфармацыі гомельскага выдання «Флагшток», у адной са школаў настаўнікі і вучні не змаглі добра пакласці плітку, і ідэолаг Аксана Рудзянок загадала ім перарабіць працу. «Флагшток» перадае, што раённая адміністрацыя эканоміць не толькі на рабочых, але і на матэрыялах. Школам выдалі старую плітку, якую знялі ў цэнтры гораду. Лукашенко правёў нараду пра беларускую ракетную праграму і запатрабаваў актывізаваць працу ў гэтым кірунку. Старшыня Рады бяспекі Вальфовіч не хаваў, не даюць спакою суседзі з іх ракетнымі распрацоўкамі. Адметна, што нарада прайшла адразу пасля прэзентацыі украінскай ракеты «Фламінга». Антон Бяздольны. Уважаемые друзья, Лукашенко сабраў у палацы незалежнасці генералаў. Тэма ракетабудавання ў Беларусі. Ва ўступным слове ён зноўку загаварыў пра мілітарызацыю краінаў захаду і небяспеку для ягонага саюза з Расіяй. я посоветуюсь с президентом России, каким образом будем действовать совместно и интересно ли Российской Федерации будут наши предложения. Сама нарада прайшла ў закрытым рэжыме. Сакратар Рады бяспекі Александр Вальфовіч паведаміў толькі, што там абмяркоўвалася ўзбраенне зенітна-ракетных комплексаў «Полонез» ракетамі з ядравымі боегалоўкамі. Вядома, любая зброя патрабуе карэкціроўкі, унясення зменаў. Пытанні ўжо ўзнікаюць пры аснашчэнні гэтых ракетаў ядравымі баявымі галоўкамі. І як інтэграваць тэхналогіі арэшніку магчыма якія-небудзь ракеты супольныя. Як супольна ўжо з расійскім бокам карэктаваць і працаваць у гэтым напрамку, ствараючы сучасную ракету. «Полонез» – беларуска-кітайская распрацоўка. У 2022 годзе Міністэрства абароны Беларусі заявіла, што самастойна мадэрнізавала комплекс і нават стварыла для яго беларускія ракеты далёкасцю да 300 кіламетраў. Адметна, што сёння Лукашенко анансаваў чарговы візіт у Кітай, падчас якога плануе абмеркаваць з Сі Цзіньпінам далейшую супрацу ў ракетабудаванні. Заява Вальфовича гучыць дзіўна. Это спроба стварыць некі гібрид бобіка са свінёй, так, спалучыць беларуска-кітайскую ракету, якіх, дарэчы, вельмі мала, з расійскімі боегалоўкамі. А навошта ввогуле расейцам ядравыя боегалоўкі размяшчаць на беларускіх ракетах? Навошта Лукашенку даваць такі бонус, такую карту в руки? Першую праграму развіцця ракетнай галіны ў Беларусі прынялі толькі ў 2020 годзе. Са словаў Лукашэнкі, рабіць усё давялося з нуля, і пахваліцца асабліва няма чым. Акрамя снарадаў для «Полонезаў» была інфармацыя пра выпрабаванне ўласных беларускіх ракетаў для «Іскандэраў» расійскай вытворчасці і мадэрнізаваных савецкіх комплексаў «Бук». Это очередной блеф. Полностью свою ракетную программу создать чрезвычайно сложно. В России и в Украине это изначально с ракетно-космической эры происходило. От нуля создать это вряд ли. Раней Лукашенко неаднаразова прызнаваўся, што прасіў дапамогі ў распрацоўванні ракетаў у Пуціна, аднак нічога пра супольныя праекты не паведамлялася. У 2020-м Лукашенко публічна наракаў, што расейцы адмовіліся нават даць полігон для выпрабавання беларускай ракеты «Полонезу». Что касается систем залпового огня, ракет для систем залпового огня, это настолько примитивные вещи, что тут, в принципе, поделиться можно. Чем-то более современным, ну, хотя бы на уровне «Искандера». «Искандер» — это довольно неплохая ракета калибра, там, крылатого Х-101, последние разработки. Ни в коем случае, поскольку ни Китай, ни Россия, тем более, поскольку наличие таких производств, таких технологий, она добавляет степень свободы для Лукашенко. Агулам пасля пачатку вайны ва ўкраіне ўлады Беларусі пачалі часцей расказваць пра вытворчасць уласнай зброі. Паводле інфармацыі ініцыятывы «Белпол» у Менску пабудавалі завод для вытворчасці беспілотнікаў. Антон Бяздольны, Белсат. Змены ў камісіі для вяртання беларусаў, якія з'ехалі з краіны. У склад чальцоў увайшла Ганна Канапацкая. Адпаведная інфармацыя змяшчаецца ва ўказе Лукашэнкі, апублікаваным на партале prava.by. Ганна Канапацкая – экс-кандыдатка на прэзідэнцтва на выбарах 2020 і 2025 гадоў. У дакуменце яе пазначылі як генеральную дырэктарку прававой установы «Грамадскі цэнтр заканадаўчых ініцыятываў», зарэгістраванай у 2020 годзе. Міжведамасную камісію для разгляду зваротаў грамадзянаў Беларусі ў пытаннях учынення імі правапарушэнняў стварылі ў 2022. У ёй пад кіраўніцтвам генпракурора Андрэя Шведа
Разглядаюцца звароты беларусаў, якія жадаюць вярнуцца на радзіму, і паведамляецца пра магчымасць вярнуцца, не трапіўшы за краты. Праваабаронцам вядомыя выпадкі, калі пасля звароту ў камісію людзі траплялі пад крымінальны пераслед. Ці зменяцца крытэрыі працы пасля ўваходжання ў склад камісіі Канапацкай, пакуль невядома. Беларускія сілавікі рыхтуюць новыя кадры паводле прынцыпу «лаяльны з маленства». Ланцуг не мудрагелісты, патрыятычны клуб, ліцэй ці вучэльня, потым акадэмія і служба ў міліцыі. Уласна, Міністэрства ўнутраных справаў плануе адкрыць у Менску яшчэ адну кадэцкую вучэльню. Пра планы ахоўнікаў правапарадку. Юлія Цальпук. У Фрунзенскім раёне Менску праз 1,5-2 гады адкрыецца чарговая кадэцкая вучэльня. Навучальная установа будзе падпарадкаваная міліцыі. Будем растить ребят с прицелом на их дальнейшее обучение в Академии МВД, ну и в службе в органах внутренних дел. На гэты момант у Беларусі ўжо 8 кадэцкіх вучэльняў, створаных у супрацы Міністэрстваў абароны і ўнутраных справаў. Мядзельскі ліцэй МУС і 2 менскія, апошні з якіх новы акурат сёння пачаў прыём навучэнцаў. Мы очень волнуемся, очень долго к этому шли, думали, анализировали. Пасля пратэстаў 2020 года лукашэнкаўскі рэжым зрабіў стаўку на будаванне мацнейшай і лаяльнай сілавой сістэмы. Год за годам МУС пашырае спіс стымулаў ды ільгот для будучых міліцыянтаў, пачынаючы з 9гадовых кандыдатаў. Менавіта пры міністэрстве Івана Кубракова дзейнічаюць 206 патрыятычных клубаў, гэта амаль 4,5 тысячы выхаванцаў. Наступная ступень для старэйшых класаў – профільнае навучанне. Цяпер такіх класаў 38. Почему важно профилизировать? Потому что это раннее погружение в профессию, это возможность подтолкнуть ребенка к выбору будущей специальности. Такіх, каго падштурхнулі, робіцца ўсё больш. Агулам ва ўстановах МУС выхоўваюць і навучаюць больш, чым 14 тысяч асобаў. Расце колькасць, змяняецца якасць і змест. На патрэбы дзейнай рэпрэсіўнай сістэмы ўнутры Беларусі, мяркуе экспертка ў галіне адукацыі. Ключевым содержанием этого образования будет являться вот эта идеологическая проработка и прочистка мозгов. Это технологии, когда просто вдалбливаются определенные штампы, которые не требуют опровержения. И, собственно, такое оболванивание можно достичь за достаточно короткие сроки. Дадаем і льготы на паступленне, пакет сацыяльных гарантыяў і арэнднае жытло. Як у нікога стабільны рост заробкаў. 16 жніўня Савет міністраў пастановою нумар 439 абавязаў Мінфін выдаткаваць міліцыі з рэспубліканскага бюджэту дадатковыя амаль 54 мільёны рублёў. На адукацыю, моніторинг грамадской бяспеки, заробки и капитальный ремонт. Основная цель и задача такого рода – это воспроизводство. Да? Это означает, что, в принципе, власти готовы играть в долгую и готовы поддерживать вот этот вот режим насилия и контроля достаточно долго. Долго и дорого. Экономическая ситуация довольно непростая. Но, тем не менее... У апошнія 5 гадоў выдаткі бюджэту на судовую уладу, праваахоўную дзейнасць і забеспячэнне бяспекі выраслі на 72%, амаль да 6 мільярдаў рублёў. Юлія Цальпук, Белсат. Гомельскага пастара Олега Лойку, затрыманага 4 месяцы таму, асудзілі на 3,5 года калоніі ўзмоцненага рэжыму. Прысуд у справе беларускага гаюна за нібыта спрыянне экстрэмісцкай дзейнасці вынес Сергей Сакалоўскі. 49-гадовы Олег Лойка на суде вины не прызнаў. Як піша хрысціянская візія, ён, цытата, лічыць сваё сумленне чыстым перад Богам. Олег Лойка, пастар царквы хрысціянаў веры евангельскай у вёсцы Небыта ў Хойніцкага раёну. Шмат гадоў ён займаўся рэабілітацыяй людзей з наркатычнай залежнасцю ў рамках місіі вяртання. Праваабаронцам вядома прынамсі пра 6 судовых працэсаў, якія ўжо ідуць у справе беларускага гаюна. Як мінімум 47 пацверджаных фігурантаў справы застаюцца пад вартаю.
Тым часам завочна пачалі судзіць 4 актывістаў ініцыятывы «Сумленныя людзі». Алену Жываглот, Зарыну Сарокіну, Олега Давыдчыка і Тимофея Малахоўскага абвінавачваюць паводле 6 артыкулаў крымінальнага кодексу, у тым ліку ва ўдзеле ў экстрэмісцкім фармаванні і дыскрэдытацыі Беларусі. Справу пракаментавала нам Алена Жываглот. Ніяк з намі не кантактавалі, ні са мной, ні з маімі сакаманднікамі, маімі паплечнікамі. Да сённяшняй раніцы мы не ведалі, мы прачыталі ў гэтым з тэлеграм-каналу следчага камітэту. Мы будзем працягваць, я буду працягваць, але не думаю, што гэта нагода для некай іроніі. Гэта наша рэальнасць і паказчык таго, што Лукашенко баіцца, ну і хіба таго, што мы робім усё сумленна. Расія гэтай ноччу нанесла па ўкраіне самы маштабны за апошнія тыдні ўдар. Больш за 500 дронаў і ракетаў. Білі па цывільнай і энергетычнай інфраструктуры. Між тым Захад шукае месца для сустрэчы Зяленскага і Пуціна, ды працуе над пасляваеннымі гарантыямі бяспекі для Ўкраіны. Уладзіслаў Корсак. Для Мукачева, што на Закарпатці начная расійская атака была першым абстрэлам з пачатку паўнамаштабнай вайны. Параненыя як мінімум 15 чалавек. Апрача таго, расейцы атакавалі ў гэтым горадзе 2 ракетамі «Калібр» амерыканскае цывільнае прадпрыемства для вытворчасці электронікі. В сваю чаргу Міністэрства абароны Расіі заяўляе пра збіццё амаль 500 украінскіх беспілотнікаў над некалькімі расійскімі вобласцямі. На Ростоўшчыне гарыць нафтазавод. И вот это все от нефтезавода. Тым часам Уладзімір Зяленскі паведаміў пра паспяховае выпрабаванне украінскай ракеты «Фламінга». Яна можа несці больш за 1100 кілаграмаў баявога набою на адлегласць да 3000 кіламетраў. У планах вырабляць 7 такіх ракетаў на дзень. Незвычайную назву зброя атрымала ў выніку збою на вытворчасці. Першая партыя ракетаў выйшла ружовага колеру. Што да мірных перамоваў у Белым доме працягваюць сцвярджаць, Пуцін і Зеленскі ў хуткім часе сустрэнуцца. Рыхтаванне, маўляў, ужо ідзе. Што праўда, расійскі бок якіх-кольвек уцямных каментароў наконт гатовасці да такой сустрэчы дагэтуль не дае. Тым не менш, заходнія палітыкі шукаюць магчымае месца для будучых перамоваў прэзідэнтаў Украіны і Расіі. Гэтак Эмануэль Макрон прапанаваў на гэтую ролю Швейцарыю. Уладзімір Зеленскі заяўляе, што гатовы сустрэцца з Пуціным у любы час. Адначасова заходнія саюзнікі працуюць над варыянтамі гарантыяў бяспекі для Украіны пасля заканчэння вайны. Паводле крыніцаў выдання «Таймс» на парадку дня падрыхтоўка украінскіх вайскоўцаў. Вялікая Брытанія і Францыя гатовыя накіраваць у Львоўскую вобласць 1000 вайсковых інструктараў ды працягваць даваць зброю. Таксама разглядаюць варыянт заключэння шматбаковага абароннага саюзу паводле мадэлі пагадненняў ЗША з Японіяй ці Паўднёвай Карэяй, ды нават пашырэння на Украіну дзеяння 5-га артыкулу НАТО. Адным з найбольш жыццяздольных варыянтаў называюць таксама абарону Украіны з паветра. Магчымасць прысутнасці амерыканскіх вайскоўцаў ва ўкраінскім небе не адмаўляе нават Трамп, у адрозненне ад магчымасці адправіць ва Украіну сухаземныя войскі ЗША. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Радзянскі «Нёман» праводзіць гістарычны сезон. Гэта адзіны беларускі клуб, які працягвае сёлета выступ у еўракубках. «Нёман» здолеў прайсці адразу 3 раунды кваліфікацыі футбольнай лігі канферэнцыяў. Але наперадзе гарадзенцаў чакае выпрабаванне куды мацнейшым супернікам, чым клубы з Арменіі, Славатчыны і Фарэрскіх астравоў. Менш чым праз 3 гадзіны «Нёман» распачне першы матч раунду плэй-офф супраць іспанскага клубу «Райо Валекана». Вось такія эмоцыі былі ў раздзявальні «Нёмну» пасля перамогі над клубам «Клайксфуйк» з Фарэраў, якая вывела наш клуб у накаут-раунд еўракубку. Але гэта ўжо гісторыя. Наперадзе «Райо Валекана» ўжо зусім іншы ўзровень. Паводле найбуйнейшага ў свеце нямецкага футбольнага парталу «Трансфармаркет» агульны кошт у гульцоў «Райо» складае крыху больш за 66 мільёнаў еўраў, а ў «Нёмну» толькі каля 5 мільёнаў.
Дружына з Мадрыду 12-й замежны клуб, з якім Нёман згуляе афіцыйны матч. Раней калектыў з горадні не сустракаўся з кім-небудзь больш знакамітым за швейцарскі Люгана. Ігару Кавалевічу і кампаніі трэба будзе праверыць на сабе іспанскі праклён беларускага футболу. Каманды з Пірэнеяў выгулялі ў беларускіх клубаў 15 з 18 праведзеных матчаў. Райо Вальдекана возьме ўдзел у Еўракубках усяго другі раз у сваёй гісторыі. Іспанскі таблоід Марка на матчы з гарадзенцамі прагназуе ў Раю амаль рэзервовы склад. Паводле выдання ў старце выйдуць толькі 5 гульцоў, якія летась складалі аснову клубу. Их задача идти дальше, там Лига Европы, попадать в Лигу чемпионов, и они будут упор делать на чемпионат Испании. Но те футболисты, которые есть в обойме, они в любом случае гораздо сильнее, чем то, что имеет там Игорь Ковалевич у себя в составе. Першы матч распачнецца 21-й гадзіне паводле беларускага часу на стадыёне Сент-Галерт у Вугоршчыне. Цікавы факт, што ніводзін з мясцовых іспанскіх тэлеканалаў не выкупіў правоў на паказ гэтай сустрэчы. Заўзятары пчолаў будуць шукаць платныя платформы, каб паназіраць за гульнёй сваёй улюбёнай каманды. Мясцовым фанатам Нёмну пашанцавала больш. Матч пакажуць у жывым эфіры пад адкрытым небам на Савецкай плошчы ў горадні. Павел Алейнікаў, Олесь Залеўскі, Белсат. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Больш інфармацыі ў нашым тэлеграм-канале. QR-код на вашых экранах. У апісанні да гэтага відэа на Ютубе інструкцыя, як глядзець і чытаць Белсат бяспечна. Інфармацыйны вечар працягне праграма онлайн і студыя Белсат, якую мы правядзём разам з Віталём Бабіным. Добрый вечар. Сёння пагаворым пра тое, чаго адміністрацыя Лукашэнкі чакае ад ідэолагаў, чаму нават прыхільнікі дыктатуры не вытрымліваюць айчыннай прапаганды, ды навошта ўладам спатрэбілася яшчэ адна міліцэйская вучэльня, а пакуль Белсат онлайн разам прыглядаемся да публікацыю з нашай інтэрнэт-старонкі. Свежыя звесткі, датычныя стану беларускай навукі, улады прэзентавалі падчас адзінага дня інфармавання. Агучаныя на ім тэзісы нашыя калегі з сайту Белсат.ру абмеркавалі з навукоўцам, футуролагам і навуковым праваабаронцам Сергеем Бесарабам. Афіцыйна паведамляецца, што Беларусь – гэта краіна з індустрыяй інтэлекту, міждысцыплінарнай структурай навукі і шчыльным узаемадзеяннем акадэмічнай сферы ВНУ і галіновай сферы. Але калі параўнаць нават афіцыйныя звесткі адносна колькасці занятых у сферы даследаванняў людзей, то відаць, што наш патэнцыял паступова змяншаецца. Паказчыкі выпуску аспірантаў, дактарантаў і новых дактароў, кандыдатаў навуку укладваюцца ў агульную тэндэнцыю постсавецкіх краін са спадам матывацыі і старэннем кадраў. Асноўны рост назіраецца па колькасці нізкакваліфікаваных спецыялістаў і дапаможнага персаналу. Гэта мэтанакіраванае ўвядзенне ў зман, паколькі сапраўдных навукоўцаў становіцца ўсё менш, іх рэальны ўклад нівелюецца на агульным фоне. Больш высноваў Сергея Бесараба наконт стану айчыннай навукі чытайце ў артыкуле «Крызіс кадраў і ідэалагічны дыктат», што стаіць за прыгожымі словамі ідэолагаў аб навуцы. Павялічыць колькасць турыстаў у Беларусі Лукашенка плануе пры дапамозе дыхлафосу. Маўляў, патруціце ўсіх прусакоў у гатэлях і турысты да нас паедуць. Што не так з гэтай прапановай, разважае блогер, аўтара праграмы «Атмасфера» на Белсаце Александр Кнырович. Белстат хваліцца бурным развіццём турызму ў Беларусі. Маўляў, колькасць тых, хто прыехаў з 2021 года да сёння, павялічылася ў 2 разы і склала 6,6 мільёна чалавек. Але трэба ўлічыць, звяртае ўвагу Кнырович, што ўсё гэта расейцы, якія прыязджаюць да нас на выходныя, пакідаюць пару сотен долараў у найлепшым выпадку. Колькасць жа турыстаў з краін па-за СНД за гэты ж перыяд упала ў 3,5 разы. Ды і дзіўна было б лічыць на рост, калі на вуліцах еўрапейскіх гарадоў правесці пытанне, з чым у вас асацыюецца Беларусь, прагучыць зусім не Белавежская пушча або Мірскі замак. Адказам будзе дыктатура, рэпрэсіі, палітвязні, вайна. Расейцаў, на думку Кныровіча, дыктатура не палохае, бо яны самі ў ёй жывуць. А Лукашэнку, кажа аўтар артыкулу, падаюць недакладную статыстыку, у якой ёсць колькасць нумароў у гатэлях, але няма колькасці ложка-месцаў. Атрымліваецца, што Лукашенка бачыць амаль 100% загрузку нумароў, хаця гэта абсалютна не так. Больш турыстычных разлікаў ад Александра Кныровіча шукайце на нашым сайце belsat.eu.
Нафтаправод «Дружба», які праходзяць па тэрыторыі Беларусі, праз украінскія атакі на некалькі дзён спыняў сваю дзейнасць. Пра аднаўленне працы нафтаправоду паведамілі выключна Славаччына і Угоршчына. А як каментуе інцыдэнт беларускі бок? Тэмай зацікавіліся калегі з нашага сайту belсат.ru. Пад выглядам занепакоенай сваяжкі працаўніка мазырскага НПЗ корэспандэнтка Белсату Дар'я Форман патэлефанавала на гарачую лінію канцэрну «Белнафтахім». На пытанне, ці былі нейкія цяжкасці для беларускіх НПЗ у сувязі з прыпыненнем паставак і ці ёсць распрацаваныя стратэгіі на той выпадак, калі інцыдэнты паўторацца, у канцэрне адказваць адмовіліся. На думку эксперта нафтагазавага рынку Михаіла Круціхіна, пастаўкі нафты ў Беларусь праз нафтаправод «Дружба» таксама былі спыненыя у сувязі з украінскімі ударамі па станцыі перапампоўвання нафты ў Нечы ў Бранскай вобласці Расіі. Круціхін лічыць, што ў выпадку спынення працы ў Нечы без сыравіны могуць застацца два беларускія нафтаперапрацоўчыя заводы ў Мазыры і Наваполацку. Эксперт таксама адзначыў, што ў Беларусі ёсць яшчэ адзін маршрут пастаўкі расійскай нафты, які пакуль не задзеяны. Як кажа Круціхін, ён месціцца на поўдні і мае меншую магутнасць. Галоўным злыднем новага амерыканскага серыялу «Зваротны адлік» сцэнарысты зрабілі беларуса. У кіно былы міністр абароны Беларусі пагражае Лос-Анджелесу вялікай катастрофай. І гэта не адзіная галівудская адсылка да нашай краіны. У серыяле гучыць беларуская мова. Увагу на тое, што амерыканцы зрабілі галоўным антаганістам не расейца, а беларуса, звярнуў экс-прэзідэнт украінскай кампаніі «Киевстар» Пётр Чарнышоў. Пра гэта ён напісаў на сваёй старонцы ў Facebook. Я не памятаю беларускай мовы на вуліцах. Яе амаль не было нават па тэлевізары. А тут, у Лос-Анджелесе, сярод выбухаў і спецэфектаў. Галівуд, відаць, вырашыў, што маўклівы ахоўнік нумар 3 ужо не ў модзе. Трэба дадаць трохі нацыянальнага каларыту антаганісту. Серыял «Зваротны адлік» не вельмі спадабаўся крытыкам. Яны звяртаюць увагу на банальны сюжэт і кардонныя дыялогі. Але, як заўважае Чарнышоў, серыял усё адно варта паглядзець, бо даўно не было такога абсурду, каб беларус з менскім акцэнтам рэальна трымаў у страху Лос-Анджелес. Гэтыя ды і іншыя публікацыі падрыхтавалі нашы калегі, а мы, у сваю чаргу, запрашаем вас у студыю «Белсат», якая стартуе літаральна праз некалькі секундаў у жывым эфіры. Спадарства працуем у жывым эфіры. Віталь Бабін, Анастасія Русецкая. І сёння ў нас будуць дзве тэмы, наўпрост звязаныя з ідэалогіяй. Да прыкладу, зараз, калі мы кажам, што ўлады ў Беларусі не да канца задаволеныя працаю сваіх галоўных рупараў ідэолагі, і гэта пацвярджаецца падчас адмысловай нарады. Пацвярджае гэта галоўны ідэолог краіны, першы намеснік кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі Уладзімір Пярцоў, які наракаў, што ў рэгіёнах гэтыя адмыслоўцы працуюць паводле накатанай і без крэатыву. Ды адправіў ідэолагаў, куды вы думалі, у інтэрнэт. Паводле Владзіміра Пярцова, ідэолаг мае ўмець працаваць у сацыяльных сетках і месенджерах, ды гуртаваць вакол сябе актыў аднадумцаў, шэрагаў не толькі чальцоў партыяў і грамадскіх аб'яднанняў. І ўсе гэтыя людзі павінны цягнуцца да рупараў рэжыму на прадпрыемствах у пэўных рэгіёнах і вобласцях. Паскардзіўся чыноўнік і на нізкую якасць некаторых мясцовых ідэалагічных сустрэчаў, ды іх адваротны эфект. Большай актыўнасці запатрабаваў Пярцоў ад ідэолагаў у прыватных арганізацыях. Такія працаўнікі з'явіліся там згодна з дырэктывай Лукашэнкі нумар 12 аб рэалізацыі асноваў ідэалогіі беларускай дзяржавы, прынятай сёлета ў красавіку. Эфектыўнасць ідэалагічнай працы, паабяцаў Пярцоў, будуць ацэньваць паводле ўжо распрацаваных крытэрыяў. Напрыклад, для праўладных медыяў гэта можа быць колькасць унікальных карыстальнікаў сацыяльных сетак. І абмяркуем гэтую тэму з нашым госцем. Паўлюк Быкоўскі, медыаэксперт, старэйшы аналітык Медыа IQ, ужо з намі ў студыі. Добрый вечар. Вітаю вас. Вітаем вас, спадар Паўлюк. Дзякую, што далучыліся да нашага эфіру, прыйшлі да нас у студыю. І наша першае пытанне. Ну вось, калі нават галоўны ідэолаг крытыкуе ідэолагаў, што яны працуюць непрафесійна, пра што гэта сведчыць? Ну, па-першае, ён
карыстаецца сваёй уладай і кіруе сваімі падначаленымі. Это адзін момант. І тут я бы не браў бы вялікіх ацэнак, чаму ён крытыкуе. Яму трэба крытыкаваць, каб яны працавалі лепей. Так пабудавана ўся прэзідэнцкая вертыкаль Беларусі. Але тыя прыклады, которые яны прыводзяць, ну, яны сапраўды адлюстроўваюць рэчаіснасць. Такія недахопы ў беларускай прапагандысцкай машыны сапраўды ёсць. Это значит, что яны попросту непрафесійныя, не здольныя да той працы, якую яны маюць выконваць? Ну, я бы сказал, што яны розныя. У кіроўнага рэжыма ёсць адмыслоўцы, якія ведаюць, як працаваць з грамадскай думкай. І яны, калі трэба, то включаюцца в працэс, іх парады слухаюць. Але не заўсёды іх слухаюць, і вельмі доўга рэжым хацеў пачываць на лаўрах, яны кіруюць тэлебачаннем, больш ніхто не дапушчаны вяшчаць у Беларусі, нават расійскія іх сябры маюць не наўпроставы выхад да беларускай аўдыторыі, а праз РТР Беларусь, НТВ Беларусь, это кіруецца беларускімі тэлеканаламі. Але сённяшнія новыя пакаленні карыстаюцца інтэрнэтам. І это тое, у што не верылі тыя, што казалі пра плафоны, там все такое. І яны не разбіраліся, і ім здавалася, што это не цікава. А разам з тым аўдыторыя ёсць там. І Перцоў сапраўды спрабуе, ну ці Перцу, я, дарэчы, не ведаю, як правільна націск ставіць, спрабуе звярнуць увагу на тое, што вот гэты кавалак працы не зроблены. Але ён кажа пра тое, што працу ідэалагічнай вертыкалі можна ацэньваць праз пэўныя паказчыкі. Як это можа выглядаць? Ну, KPI. Але тут ёсць з яго боку все ж таки, на мой погляд, памылка, бо ён разглядае гэта як адну карпарацыю. Вот мы карыстаемся метафорай прапагандысцкая машына, але насамрэч гэта десяткі розных сродкаў масавай інфармацыі. Ёсць нацыянальнага ўзроўню, ёсць тэлебачанне, ёсць газеты, ёсць рэгіянальнага ўзроўню. Яны маюць цэлую экасістэму дзяржаўных медыяў. І ў гэтых дзяржаўных медыяў ёсць агульны недахоп. Там не ухваляецца ініцыятыва, і калі гэта ініцыятыва праяўляецца, мы ведаем прыклады, калі рэдактароў мясцовых газетаў выганялі з працы за тое, што яны не так правільна хвалілі рэжым ці штосьці падобнае. Мы бачым, што ім прасцей перадрукоўваць адно і тое, што дасылае прэс-служба прэзідэнта. І гэта прыводзіць да таго, што навошта гэта все, калі можна чытаць адну крыніцу, або верыць ёй, або не верыць. А вось калі ёсць аўдыторыя, якая не верыць кіроўнаму рэжыму, то да яе дагрукацца ім даволі складана. Так больш за тое, Перцоў кажа пра тое, што некаторыя лекцыі ідэалагічныя змаглі адвярнуць ад уладаў, нават прыхільнікаў дзейнай улады. Як так атрымоўваецца, спадар Паўл? Ну, глядзіце, ёсць розныя аўдыторыі, для кагосьці можна расказваць, як это робіць, напрыклад, вядомы ўсім азаронак з шыбеніцамі на экране, з пагрозамі, з мовай варожасці. З мовай варожасці, якая абсолютна не схаваная. І гэта можа для кагосьці быць добрым, але для часткі людзей лаяльных рэжымаў гэта абсолютна непрымальна, бо яны думаюць, што у нас все нормально, у нас все павінна быць добра, а тут раптам шыбеніцы, такія пагрозы, гэта ненармальна. І гэта немагчыма сумясціць. Канешне, калі мы будзем абапірацца выключна на выказванні Перцова, то мы сутыкнемся з тым, што ёсць нейкія факты. Это будзе як гісторыя з так званымі абосранымі каровамі, якія Лукашенко убачыў. А чаму ён іх убачыў? А чаму ён пераключыў увагу на гэта? Мы можам не ведаць усёй механікі. Вот тут мы ведаем адзін кавалачак і выпад супраць пэўных лектараў. А лектары — это хто? Гэта ёсць некалькі групаў канкрэтных асобаў, якія займаюцца лекцыямі і ездзяць па калектывах, і гэтыя асобы адзін раз пракалолись падчас электаральнай кампаніі. Аказалася, што нельга быць адначасова на дзяржаўнай службе на тэлебачанні і ездзіць з лекцыямі, агітаваць за свайго кандыдата. Ім давялося Крывашеева, да прыкладу, зараз у нас на абразках. Ну так. І было дастаткова проста звярнуць на гэту ўвагу. Гэта пракол. Гэта не мусіла адбывацца, бо што? У іх мала агітатараў. Другі момант. Зашмат ёсць сярод лектараў тых, хто празмерна любіць Маскву і можа быць не настолькі лаяльны Александру Лукашенко. І тут атрымліваюцца такія гульні. А хто гэтыя лектары? Яны ж атрымліваюць за гэта камандзіровачныя, там нейкія ганарары за то, што яны робяць.
а чаму кормяцца гэтыя, а не тыя. І заўсёды можа быць гульня, дзе паспрабуюць падзяліць рэсурсы, якія прыйшлі з кішэняў падаткаплацельшчыкаў на тых або іншых людзей, якія прымываюць ім мазгі. Бок такая паддыванная гульня паміж ідэолагамі, прапагандыстамі можа таксама весціся вось. Безумоўна, але мы проста ведаем шлях спадара Перцава з тэлерадыёкампаніяй «Мір», з кіраўніцтвам міністэрствам інфармацыі, якое займаецца рэгіянальнымі газетамі, але не займаецца тэлебачаннем. А зараз ён займаецца ўсёй прапагандысцкай машынай, хаця над ім ёсць прэс-сакратар прэзідэнта, якая прымае кадравыя рашэнні. Рыхтуе кадравыя рашэнні для ўсёй гэтай вертыкалі. Таму можна сказаць, што ён зараз мае хвіліны ўлады над усёй гэтай машынай, і ён спрабуе яе перфарматаваць пад тое, як ён бачыць яе магчымым. Як ён, дарэчы, бачыць яе магчымым, ён скіроўвае ідэолагаў ісці ў сацыяльныя сеткі. А вось у нас пад трансляцыяй нашы гледачы адразу каментуюць, кажуць пра тое, што як толькі нейкі ідэолог у сетках, то это адразу бачна. Гэта бот, і іх блакуюць. То бок мы кажам пра тое, што ім прапануюць прыйсці ў сеткі, і адразу можам сцвердзіць, што гэта будзе безвынікова. Глядзіце, калі б была сітуацыя не так, як у Беларусі, а як у Расіі, то там шмат такія інфармацыйныя дзеянні, інфармацыйна-маніпуляцыйныя ўздзеянні робяцца людзьмі на аутсорсінгу, арганізацыямі на аутсорсінгу. У іх есть даўгі павадок, і яны могуць сабе дазволіць па-рознаму сябе паводзіць. Нашых жа прапагандыстаў-агітатараў даволі лёгка заўважыць, што яны маюць от і до магчымасці, далей пераступіць ім нельга, яны не могуць хваліць апанента, яны не могуць знаходзіць крытыку рэжыма, прызнаваць яе. Яны сутыкаюцца з тым, што яны не выглядаюць жывымі людзьмі. А ў сеціве гэта даволі лёгка вызначаецца, акрамя таго, людзі ў сеціве проста маюць вока менавіта на ботаў, маюць на рэкламныя кампаніі і так далей. Гэта той навык, які збываецца, як прыкладна на тэлебачанні, калі людзі абсалютна несвядома адключаюцца ад рэкламы, калі з'яўляецца рэклама, яна нават больш гучна ідзе, але чалавек пераключаецца заняцца, не ведаю, выпіць гарбаткі у гэты час ці паразмаўляць па тэлефоне, а потым вярнуцца да прагляду любімай перадачы ці серыяла. Спадар Паўлюк, у нас ёсць яшчэ адно меркаванне палітычнага аналітыка Вадзіма Мажэйкі. Давайте паслухаем, вернемся потым да меркавання нашай студыі. Звычайна для ацэнкі якасці могуць запрашаць нейкіх незалежных спецыялістаў, якія могуць шчыра выканацца, будь то там аўдытары ці нейкае экспертнае заключэнне. А у кантэксце беларускай манапалізацыі ўлады цяжка уявіць, што нехта скрытыкуе ідэолагаў не ў такім стылі, як працоў, калі это дазволеная крытыка. А калі прыйдзе нейкі звонку назіральнік і скажа, што все это фігня, і трэба ўсіх іх разганаць, бо это неэфектыўна. І галоўнае зразумець, у чым тут уласна эфектыўнасць, бо для рэжыма, ясна, это проста дэманстрацыя свой лаяльнасці і ўсё. А агулам-то эфектыўнасць была б, калі ў грамадстве вялася нейкая палітычная дыскусія, абмяркоўваліся розныя шляхі падыхода да вырашэння праблемаў, з левых пазіцый, з правых пазіцый, глядзелі б на розныя праблемы. Гэта было б эфектыўна для вырашэння праблемаў. Але, канешне, такога ў лукашэнкаўскай сістэме чакаць не выпадае. Ці вы пагадзіліся з меркаваннем Вадзіма Мажэйкі, што сапраўды варта глядзець на розныя пазіцыі і даводзіць нешта людзям такое аб'ектыўнае, а не тупа, вераломна, як это ў нас выглядае лукашэнкаўская ідэалогія? Глядзіце, пасля Першай сусветнай вайны з'явіліся першыя працы па прапагандзе, даследавалі, як это адбывалася ваенная прапаганда ў час вайны. Потым з'явіліся працы пасля Другой сусветнай вайны. Потым гэта разгалінавалася і стала шмат розных даследаванняў, і нейкія сталі займацца піарам, прапаганда стала нейкім кепскім словам. Не для Беларусі зараз кіроўны рэжым кажа, што это добрае слово. Але само па сабе даследаванні зроблены і вядома, як працаваць з людзьмі. І сапраўды, тое, што кажа спадар Мажэйка, гэта апісаныя тэхналогіі. І яно працуе. І калі да мэтавай аўдыторыі распавесці адну гісторыю і афарбаваць яе ў пэўным фрейме, у этой картинке з'явяцца рамкі, і мы ўбачым нешта адно, для нейкай іншай аўдыторыі зрабіць іншыя акцэнты,
яно будзе працаваць. А калі змяшаць усё разам, то яно працуе па-іншаму. І тут атрымліваецца, калі мы кажам пра фрейміраванне, то там не абавязкова хлусня. Там можа быць падтасовка фактаў, проста нейкія факты адкінуты. Мы бачым не вялікую карціну, а нейкі кавалачак яе. І з гэтым даволі складана нават скептычна настроенаму чалавеку змагацца. І даволі часта у спробах маніпуляцыі людзьмі гэта выкарыстоўваецца. Як з гэтым рэальна можна змагацца? Тут патрэбны факт-чекеры, тут патрэбны журналісты, як тыя watchdog па-англійскі это называецца, тыя, хто сцеражэ дом і звяртае ўвагу на тое, што пагражае грамадству. Бо асобнаму чалавеку это зрабіць складана. А калі ёсць комплекс всяго гэтага, то это працуе. І вось наш кіроўны рэжым спрабуе разумець. З однаго боку была савецкая манаполія на інфармацыйнае ўздзеянне. Яны амаль цалкам манапалізавалі доступ людзей да інфармацыі, былі толькі чуткі, анекдоты, замежныя галасы, але это было невялікі кавалачак таго, што закранала людзей. А зараз такой манаполіі няма і не можа быць. Менавіта манаполіі няма, і таму паўстае пытанне о эфектыўнасці той ідэалагічнай структуры, якую яны выбудавалі. Ну вось яны хочуць уявіць сабе, што можна зарабіць KPI па праглядах. І вось мы, напрыклад, в Media.IQ спрабавалі падчас электаральнай кампаніі параўнаць. Вот былі у нас отобраны некалькі YouTube-каналаў, YouTube-канал бачна, хто колькі праглядзеў, якія былі рэакцыі і так далей. То мы ўбачылі, што больш публікацый было зроблена дзяржаўнымі ігракамі, недзяржаўнымі меней, але колькасць праглядаў, каментароў і гэтак далей было больш у недзяржаўных. Чаму? Бо хутчэй за ўсё тэмы падаваліся не так дубова, як это любяць рабіць дзяржаўныя прапагандысты. Давалася магчымасць розным меркаванням прысутнічаць у кадры і гэтак далей. Можа быць, это біла па тым болю, які ёсць у грамадства, бо ўсё ж такі не все забыліся, што было ў 2020 годзе. Ну так, і калі глядзець, напрыклад, па колькасці гэтых публікацыяў, я часамі праглядаю, нават не кажучы тэлеграм-каналы дзяржаўных нашых тэлеканалаў, а тэлеграм-каналы, напрыклад, мясцовых раёнак. Там, спадар Паўлюк, з'яўляецца часамі па 150, па 200 публікацыяў на дзень дубовых проста, а кожная публікацыя адна на адну падобная, і, можа быць, у іх невялічкая колькасць там можа быць праглядаў, але агулам за дзень яны збіраюць некую лічбу, так? Ну, калі пісаць справаздачу начальству, то гэтыя лічбы будуць, можа быць, пераканаўчымі. Але эфектыўнасць тэлеграма таго ж самага, гэта не то, колькі людзей падпісана, а колькі людзей паглядзела. Так. Колькі людзей адрэагавала. І вось рэакцыі і прагляды гэта трошкі іншае, не тое, што могуць забяспечыць прапагандысты, бо немагчыма, можна прымусіць людзей падпісацца, але немагчыма прымусіць іх пазбавіцца таго, што самае галоўнае в інтэрнэце, это увага. Людзі аддаюць сваю увагу, свой час таму, што ім падабаецца, то, што ім лічыцца патрэбным, а не тое, што іх, можа быць, прымушаюць. Ну так. Дзякуй вялікі за гэтую размову, за гэты аналіз. Спадарства, нагадаю, што Паўлюк Быкоўскі, медыаэксперт і старэйшы аналітык Media.IQ быў у нашым эфіры, і мы ідзем да іншай тэмы. Падрыхтаваць больш будучых сілавікоў у найбліжэйшай перспектыве ў Беларусі. З'явіцца яшчэ адна навучальная установа, звязаная з сістэмай Міністэрства ўнутраных справаў. Аднак пакуль пра яе вядома не так і шмат. Кадэцкая вучэльня адкрыецца ў Фрунзенскім раёне Менску. Як заявіў намеснік старшыні Менскага гарвыканкаму Андрэй Стрыгельскі, установа будзе выхоўваць дзяцей з акцэнтам на іхнае далейшае навучанне ў Акадэміі МУС і на службу ў органах унутраных справаў. Паводле чыноўніка, чарговая кадэцкая вучэльня мае з'явіцца праз 1,5-2 гады. Цяпер у Беларусі працуюць 9 падобных установаў, якія рыхтуюць кадры як для органаў унутраных справаў, так і для ўзброеных сілаў. Акрамя таго, МУС адкрыў у Беларусі 2 спецыялізаваныя ліцэі, дзе падлеткі вучацца з 7 до 10 класу. Адзін ліцэй у Менску. Сёння ён ужо прыняў новабранцаў. Летась у верасні спецыялізаваны ліцэй МУС адкрылі ў Магілёве. Тады на ўрачыстасцях кіраўнік ведомства Іван Кубракоў заявіў, што попыт на такія навучальныя установы сярод падлеткаў ёсць. Таму Лукашенка загадаў адкрыць іх у кожнай вобласці.
У студыі з'явіўся Павел Баркоўскі, прадстаўнік у справе нацыянальнага адраджэння, аб'яднанага пераходнага кабінета. Добрый вечар, спадар Павел. Ну, і вы як думаеце, ці ў інтарэсах дзяржавы сёння пашыраць навучальныя установы, дзе рыхтуюць будучых сілавікоў? Так, гэта все рэха 2020 года, бо яшчэ тады, калі памятаеце, міністр Кубракоў абяцаў, што такія профільныя навучальныя установы кшталту ліцэяў павінны быць створаны ва ўсіх абласных цэнтрах краіны. Як бачым, за гэты час ім удалося адкрыць толькі адну навучальную установу, бо ў Мінску гэта былі кадэцкае вучэльне, якое яны перапрафілявалі ў ліцэй МУС. І можна сказаць, што вынікі народнага стаўлення да гэтага былі відавочны ў 2021 годзе, калі фактычна правалілася ўся ўступная кампанія ў сілавыя універсітэты. А зараз все наадварот. Зараз вось акурат гэтыя міліцэйскія ВНУ хваляцца ўжо добрым наборам і павысіўся бал, напрыклад, сёлета ён быў 335, дакладней летась, а цяпер ужо 338. Што адбылося за гэтыя 5 гадоў? Ну, па-першае, можна сказаць, наша ненармальная сітуацыя трошкі нармалізавалася ў вачах людзей. То бок яны разумеюць, што сённяшняй Беларусі толькі прадстаўнікі сілавых ведомстваў, што называецца, з'яўляюцца каралямі жыцця, ну і рэагуюць на гэта прыблізна так, як бачыць дабро для сваіх дзяцей. Ісці ў тыя месцы, дзе плаціць грошы, дзе можна зрабіць кар'еру, атрымаць кватэру і так далей. Таксама ж у 90-е все здавалі дзяцей у юрысты ці эканамісты, спадзяючыся таксама, што дзеці зробяць лепшую кар'еру ў гэтых службах. Але як будзе на будучыню, яшчэ пабачым. Але тут пастае таксама пытанне, як дзеці ў такім выпадку паміж сабой ствараюць супольнасць. Калі з аднаго боку больш талеруюцца тыя, хто пазней будзе ў структурах Міністэрства ўнутраных справаў, то бок сілавікоў, а з іншага боку ёсць дзеці, якія да гэтага не маюць дачынення. Вось паміж імі ці існуе кантакт? Ну, цяжка сказаць. Для нашай краіны, агулам былого савецкага рэгіёна, гэта стабільна мець нейкія кадэцкія вучэльні, сілавыя такія навучальныя установы, дзе дзяцей вучаць ад маленства таму, каб яны служылі дзяржаве перадусім, і нават служба дзяржаве часам для іх важней за службу народу, як гэта напісана ў Канстытуцыі. І натуральна, што ёсць пэўная частка грамадства, які падзяляюць гэту ідэалогію, лічаць гэта патрыятызмам, лічаць, што гэта правільнае выхаванне для моладзі, ну і звычайна гэта тыя людзі, якія аддаюць сваіх дзяцей у гэтыя установы. Канешне, гэта зусім не адпавядае, можа быць, агульным меркаваннем у грамадстве, як ставіцца да сілавікоў, асабліва пасля таго, як яны сябе праявілі апошнім часам. Але, натуральна, заўсёды знойдуцца людзі і будзе пэўны попыт на такую катэгорыю рабіць кар'еру. Ну, і, дарэчы, калі ўжо казаць пра патрыятызм гэтак званы, то зараз у сістэме МУС дзейнічаюць больш за 200 такіх патрыятычных клубаў. Спадар Павел, і што цікава, беларускіх кадэтаў акурат вось з Менскай і з Магілёўскай вучэльні адправілі ў расійскі ваенізаваны лагер «Арлёнак», дзе падчас адной з сустрэчаў з ваенкорамі заклікалі памятаць ветэранаў СВО. Ці гэта ўжо цалкам зусім з іншай сферы, такой аб'яднанай расійскай ідэалогіі вайны і апрацоўка беларускіх кадэтаў у гэтым кірунку бачная абсалютна? Я думаю, зараз рэжым трохі гуляе ў небяспечную для сябе гульню з запалкамі. Яны гэта ўжо зразумелі на глебе ідэалогіі, і таму мы бачым пэўныя атакі на прарасійскіх актывістаў, якія ўжо пачынаюцца нават у медыйным поле. І хутка яны, напэўна, дойдуць да той думкі, што вось такое навучанне цалкам небяспечнае менавіта для бягучага кіраўніцтва, бо выхаванне дзяцей у патрыятызме, але ў патрыятызме любові да чужой дзяржавы, да чужых сімвалаў можа прывесці толькі да аднаго, што ў нейкі момант любые такія сілавыя структуры з лёгкасцю памяняюць пагоны, з лёгкасцю памяняюць кукарды і змогуць прысягнуць любому іншаму ўдару, якого палічаць больш моцным. Але калі мы не кажам тут, не ўзгадваем чыннік Расіі і пераход магчымы на бок іншай чужой дзяржавы, то паўстае таксама пытанне небяспекі самому грамадству, калі талеруецца сілавы блок, калі яны адчуваюць сябе, пэўна,
можа тут, так скажем, элітай яны сябе могуць так адчуваць, так? То як гэта агулам на грамадства ўплывае? Ну, у Беларусі агулам склалася сітуацыя, якая тыповая для краін такіх блізкіх да таталітарных рэжымаў, калі ёсць сілавы блок, это такія янычары, якія сабе лічаць часткай аддзеленай нейкай ступені ад грамадства, якія жывуць па сваіх законах. Прывілегаванай такой. Да, могуць як заўгодна гэтыя законы гнуць пад свае патрэбы, і іншае грамадства разглядаецца проста як пэўны статак, які трэба ахоўваць, не дапускаць там ніякіх хваляванняў, але з іншага боку яны не лічаць сабе роўней гэтаму іншаму народу. І тады, канешне, мы маем сітуацыю, калі дзяржава і сілавікі асобна, а як бы грамадства і народ асобна. Ці варта ў гэтай сітуацыі грамадству нейкім чынам рэагаваць на гэта ўсё, не ведаю, мець нешта на ўвазе, тлумачыць сваім дзецям? Як бы вы гэта бачылі? Ну, я думаю, тыя бацькі, якія цвяроза ставяцца і да будучыні дзяцей, і да будучыні краіны, яны разумеюць, куды ўсё гэта вядзецца. Тыя дзеці, якіх зараз такім чынам навучаюць гэтаму псеўдапатрыятызму, яны будучыя ахвяры тых імперыялістычных войнаў, куды іх могуць запісаць ужо усходнія нашыя суседзі, прыцягнуўшы іх таксама да сваіх планаў. Альбо яны так ці інакш будуць заўсёды знаходзіцца ў сітуацыі, калі яны сваімі целамі мусяць бараніць рэжым ад любых паўстанняў і хваляванняў. То бок яны на першай лініі агню. І наўрад ці гэта дадасць ім любові у людзей, наўрад ці гэта дадасць ім стабільнасці і веры ў сваё светлае будучыне. На вашу думку, яны адчуваюць гэтую небяспеку, а калі не, то як можна яе данесці? Ну, я думаю, што дзесьці яны павінны гэта адчуваць. Іншая справа, што тактычна прямо зараз. У іх праз гэта ёсць пэўныя прывілеі, у іх ёсць гэтая магчымасць рабіць кар'еру. І калі глядзіш вось на гэтыя маладыя твары, там пракурораў ці следчых супрацоўнікаў, таксама задаешся пытаннем, ці яны не разумеюць, што Лукашенко ўжо чалавек у досыць пажылым узроўні, што ўсе іх спадзяванні на тое, што ён будзе кіраваць вечна, гэта ўсё ж такі мары, а у будучым все можа вельмі моцна змяніцца. І тое, што падаецца судоўнай кар'ерай сёння, можа зламаць жыццё і сябе, і сваім дзецям потым. Таму гэта такі разлік на дзень сённяшні, без вялікага роздуму над тым, што будзе заўтра. Ці пастае перад асобнымі людзьмі вось тэма маральнага выбару, калі яны ідуць вось акурат у сілавыя ВНУ, сілавыя такія кадэцкія вучэльні, да прыкладу. Калі мы кажам, вось вы казалі пра тое, што ўвогуле гэта характэрная рыса для постсавецкага рэгіёну, калі людзі проста думаюць пра свой кар'ерны рост і так далей. Ці мы можам увогуле ставіць ім у віну гэта нейкі маральны выбар? Ну, тут трэба разумець, што людзі існуюць з рознай мараллю. Мы заходзім з маралі, якая грунтуецца на агульначалавечых каштоўнасцях, на праве людзей там на свабоду, на нейкае самавыражэнне. Ёсць людзі, якія маральнай лічаць, напрыклад, службу іншаму моцнаму гаспадару і вернасць гэтаму гаспадару. Неважна, што гэта за гаспадар, і неважна, наколькі яго ўлада мае пад сабой нейкія аснаванні. І тады ім гэтая мараль, так званая, вернасць гаспадару падмяняе, у прынцыпе, все законы звычайнай маралі. Спадар Павел, дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Я нагадаю, што ў нашай студыі Павел Баркоўскі быў прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў справе нацыянальнага адраджэння. Ну, а мы ідзем далей, і наперадзе яшчэ адна міжнародная тэма. 5 кіламетраў дарогі і 2 дні. У шведскім горадзе Кіру на мясцовую царкву перавезлі на новае месца, бо на старым з'явілася пагроза прасядання грунту у выніку здабычы руды. Як перавозяць пабудаваную ў 1912 годзе царкву вышынёю 35 метраў і вагою амаль 700 тонаў, глядзім разам у нашым эфіры, без каментара.
Вельмі прыгожыя кадры і, канешне ж, вялікая праца, якая, як сталася вядома, вялася яшчэ ажно з 2004 года, і вось толькі больш чым праз 20 гадоў удалося перавесці гэтую царкву ў іншы куток гораду на супрацьлеглы бок. Колькі каштавала такая аперацыя, кампанія, якая займаецца здабычай руды, не паведамляе. Думаю, што все ж такі сродкі гэта немалыя. Ну, а ў студыі Белсат спадарства на гэтым мы ставім кропку. Ну, а наперадзе агляд найцікавейшых публікацый з сацыяльных сетак. Белсат онлайн в вашай увазе. Напердадні ў Менску Александр Лукашенко прымаў прэзідэнта Ірану Масуда Пазашкіяна. Што азначае гэтая сустрэча? З улікам таго, што афіцыйны Тэгеран – гэта вораг для Злучаных Штатаў Амерыкі. Пра гэта нашыя калегі з YouTube-каналу Белсат Лайв запыталіся ў падпісантаў. Сваім меркаваннем на гэты конт падзяліліся больш за 170 асобаў. Большасць інтэрнэт-карыстальнікаў адзначылі, што сустрэча Лукашэнкі з прэзідэнтам Ірану – гэта звычайная спроба ўседзець на ўсіх крэслах адразу. Амаль пятая частка апытаных не бачыць у гэтай падзеі ніякага асаблівага сэнсу. 8% абралі варыянт адказу «Іран будзе ратаваць Беларусь бульбай», а 3% расцэньваюць сустрэчу ў Палацы Незалежнасці як разварот Лукашэнкі на 180 градусаў ад Трампа. Чаму прэзідэнт ЗША Дональд Трамп зацікавіўся Беларусю і Лукашэнкам? Такое пытанне лагічна паўстае пасля тэлефоннай размовы амерыканскага лідара з Лукашэнкам, якая адбылася на мінулым тыдні. А палітычны аналітык Артём Шрайман мяркуе, што для Трампа сярод іншага важныя хоць нейкія перамогі і дасягненні на тле вайны ва ўкраіне. Цалкам меркаванне эксперта глядзіце на YouTube-канале Белсат Шортс, а фрагмент каментара далее в нашем эфире. Не получается остановить войну в Украине пока что у него, но вот если бы он смог добиться освобождения там больше 1000 белорусских политзаключенных, это все-таки какой-никакой успех. И тут на самом деле большое счастье Беларуси по сравнению с другими авторитарными режимами, где тоже есть сотни политзаключенных, что удалось годами такого устойчивого лоббизма поставить эту тему на повестку дня так высоко, что Трамп бы взял ее в оборот. Да, потому что условных там политзаключенных Узбекистана, Турции или Китая он не ставит на повестку диалога с лидерами этих стран. Ну і ад аналітычных развагаў да больш лёгкага матэрыялу, больш лёгкай інфармацыі, нечаканую знаходку. Жыхарка Жодзіна зрабіла нядаўна раніцаю пад капотам яе легкавіка, пакінутага на стаянцы, засела кацяня. Самастойна жывёліну дзяўчына вызваліць не змагла. Таму звярнулася ў службу 112. Кадры ратавання глядзіце ў тэлеграм-канале Белсату і далей у нашым эфіры. Як бачым, ратуюць жыцці нашыя ратаўнікі не толькі людзям, але вельмі часта і жывёлінам. Вось у такіх сітуацыях прыходзяць на дапамогу яны. Ну, а мы яшчэ да адной тэмы у нашым эфіры. 55 гадзінаў у вадзе. Паляк Барталамей Кубкоўскі спрабаваў пераплыць Балтыйскае мора. Да запланаванага фінішу ён не даў рады, а засталося 11 кіламетраў. Аднак мэта ўчынку польскага плыўца ад самага пачатку была высокая. Якая? Запытаецеся вы, даведаецеся з нашага наступнага відэа.
І на гэтым у нас усё. Дзякуй вам, што былі з намі цягам гэтай інфармацыйнай гадзіны. Для вас працавалі Анастасія Русецкая і Віталь Бабін. Зычу спадарству добрага вечара і развітваемся. Да хуткай сустрэчы. Пакуль.